бадьори. Привітання, дороженькі. Як настрой? Юзик? Як звичайно бадьори, я готовий гулятися у садку цілий день. А у тебе, Нілочка? У мяне заўсёды цудоўны настрой, калі я прыходжу ў любімы садок. Караліначка, а пакуль яшчэ казіка няма, адкажы нам, калі ласка, чым мы сёння будзем займацца? Мы будем робить гимнастику. Навошта? А я ўжо рабіла сёння. Я кожны свой дзень пачынаю з гімнастыкі. Со звычайной. Так, са звычайнай. А я хочу вам пропановать казик. Казік. Прывітанне, Нілка. Прывітанне, Караліначка і Юзік. Привітання. Здоров. Ну, Што з табой? Чаму ты такі сумны? что здарылася? Мяне пакрыўдзілі. Хто? Нейкая незнаёмая бабуля. Як? Учора, калі мы з маім сябрам гулялі на двары, і раптам я убачыў смешнага шчанюка пад лаўкай. Ну і захацеў, каб мой сябра таксама яго пабачыў. І? Ну, і паказаў на шчанюка пальцам. А бабуля, якая сядзела на лаўцы, раптоўна сказала пра мяне такое. Што яна сказала? Яна сказала, што я нявыхаваны хлопец. Я спытаў, а ў чым справа? А яна адказала, што паказваць пальцам дужа непрыстойна. Ну, казічак, насамрэч, яна мела рацыю, таму што паказваць пальцам сапраўды не прынята. Гэта выглядае няветліва і нават пагрозліва. Калі сапраўды ёсць такая неабходнасць, трэба паказваць усёй рукой. Вось такі жэст цалкам дапушчальны, а вось так непрыгожа. Во як! Тады чаму усе гэты палец называюць указальным? Указальны ціківун. Так павялося здаўна, Нілачка. Раскажу вам цікавую рэч. Насамрэч, кожны палец мае ўласную назву. Гэты палец завецца мезенец ці малы. Вось гэты пярсцец ці нямы. Гэты сярэдні ці даўгай. Гэты указальны ці ківун, а вось гэты вялікі ці адзінец. Як цікава! Мне вельмі спадабаліся назвы пальчыкаў. Дзякуй, Караліначка. Але ты забылася паказаць нам нейкую незвычайную гімнастыку. А вы гатовыя? Пачынаем. Пеўнік раніцай прачнуўся. О! І да сонца павярнуўся. Ой, ой, кукарэкнуў, раз, два, тры. Кукарэку! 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 І сказаў вам, не праспі. І гэта трэба рабіць абодвюмі ручкамі. Спачатку адной, потым другой, а потым разам. Вось так. Ага, смешна. А ёсць яшчэ гульня, называецца замок. На дзвярах вісіць замок. Хто яго адкрыць бы змог? Пакруцілі, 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 пацягнулі, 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 пацягнулі і адамкнулі. Ой, Каралінушка, а пакажы яшчэ, калі ласка. Ну, добра. Зранку ягадкі здымаю і ў кошык іх збіраю. Ось так. На прыгорку ля дарожкі не баяцца стомы ножкі. Ну што, спадабалася? Караліначка, калі ласачка, яшчэ адну. Ну вось яшчэ адна. Нашы пальчыкі прачнуліся. Пацягнуліся, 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 страпянуліся, страпянуліся і па далоньцы пабеглі, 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 пакланіліся, усім пакланіліся і стаміліся. Сели адпачнуць. Ось.
Вось такія пальчыкавыя гульні, вядомыя здавён. Ой, дякую табе, Караліначка. Мы абавязкова будзем рабіць такую вясёлую гімнастыку кожны дзень. Ага. Дарэчы, сябры, а вы ведаеце, што яшчэ можна паказваць пальчыкамі? Што? Падабайку! Сапраўды, сябры, не забудзьцеся пакінуць падабайкі пад нашым відэо. І мы заўсёды рады пачытаць вашы каментары. До сустрэчы, нашы даражэнькія, у нашым Вясёлым садку!